А разам з ім і вясна скончыўся, а ў Беларусі па-ранейшаму халаднавата і дажджліва. Затое расліны цешаць нас сваёй свежай зелянінай, яркімі кветкамі і мудрагелістымі формамі. І як тут не згадаць кнігу «Мастацкія формы прыроды» нямецкага біёлага Эрнста Хекля. У сваёй кнізе вучоны паказаў багацце формаў жывой прыроды і яе прыгажосць, што перасягае творы чалавечага мастацтва і фантазіі. Хекля асабліва цікавілі насельнікі мора, у прыватнасці планктон, якіх ён нястомна разглядаў пад мікраскопам. Розныя прадстаўнікі гэтага роду або сямейства звычайна адлюстроўваліся на адным малюнку. Ілюстрацыі з гэтай кнігі натхнілі многіх мастакоў, якія працавалі ў стылі ар-нуво. Адметныя рысы ар-нуво – культ прыроды, натуральнасці і выкарыстанне выгнутых лініяў і светлых тонаў. Асабліва зырка праяўляецца гэты стыль у дэкоры будынкаў, такіх, як гэты дом у цэнтры Прагі. Венскі сецесіён. Або дом купца Крэйцера ў Гродні. Ар-нуво можна ўбачыць у царкоўных мазаіках і роспісах таго часу. Ад сціплага касцёла ў маленькім беларускім мястэчку Лаздуны да велічнага вышаградскага сабора ў сталічнай Празе. Асноўная філасофская ідэя гэтага мастацкага кірунку палягала ў тым, што ўсе прадметы вакол чалавека павінны быць творамі мастацтва, а творы мастацтва мусяць быць функцыянальнымі і карыснымі для людзей. Таму рысы ар-нуво прысутнічаюць паўсюль. У дызайне інтэр'ера і мэблі, у кніжных ілюстрацыях, у малюнках тканінаў і шпалераў, у рэкламных плакатах, ва ўпакоўцы розных тавараў, у вырабах з металу і шкла, у керамічнай плітцы, а таксама ў ювелірных аздабленнях. Каб убачыць, як ар-нуво атачала чалавека ў яго паўсядзённым жыцці, варта зайсці ў маленькі музей, які знаходзіцца ў Рызе. Гэты будынак у 1903 годзе пабудаваў выдатны латвійскі архітэктар Канстанцін Пэкшэнс. Яго сцены упрыгожваюць розныя арнаменты з выявамі мясцовых раслінаў і жывёлаў. Спіралепадобная лесвічная клетка галоўнага пад'езда адна з найпрыгажэйшых не толькі ў Латвіі, але і ва ўсёй Еўропе. У 2009 годзе кватэра, дзе некалі жыў сам архітэктар, стала музеем. Тут сабраныя прадметы побыту таго часу: мэбля, каганцы, посуд, вышыўка, вазы і статуэткі. Раслінныя матывы ва ўпрыгажэннях сценаў, роспісы столяў і ваконных вітражоў дапамагаюць нам пагрузіцца ў сапраўдную атмасферу эпохі ар-нуво. А самымі вядомымі сімваламі ар-нуво з'яўляюцца выявы пекных жанчынаў у атачэнні кветак, створаныя чэшскім мастаком Альфонсам Мухай. У 1888 годзе Муха пераехаў у Парыж, які тады быў цэнтрам новага мастацтва. Жылося яму цяжка, ён зарабляў на жыццё дробнымі замовамі. Толькі праз 5 гадоў удача усміхнулася мастаку. Муха атрымаў заказ на стварэнне афішы да спектакля «Гісмонда», галоўную ролю ў якім выконвала Сара Бернар.
Гэтую найвялікшую актрысу таго часу ірландскі пісьменнік Оскар Вайльд паэтычна называў цудоўным стварэннем з голасам спяваючых зорак. Наступнага дня пасля з'яўлення на вуліцах гэтай афішы Альфонса Муху абмяркоўваў весь Парыж. У другой палове 19 стагоддзя прэрафаэліты стварылі новы жаночы вобраз таямнічай і чароўнай фам фаталь. Гэты вобраз натхніў Альфонса Муху, але яму ўдалося ператварыць халоднае зачараванне фам фаталь у дзіўнае, мяккае абаянне і мілавіднасць. Спадарыні на яго літаграфіях серыяў кветкі, месяцы зоркі, каштоўныя камяні, поры года і часы сутак лунаюць у таямнічым свеце поўным кветак удалечыні ад мірской мітусні. Уласны мудрагелісты свет з раслінаў і жывёлаў стварыў у сваіх працах нямецкі мастак Антон Седер. Яго працы здзіўляюць нас сваёй непаўторнай і вытанчанай прыгажосцю, з'яўляючыся яркімі прыкладамі стылю ар-нуво. Антон Седер быў першым дырэктарам каледжа дэкаратыўных мастацтваў у Страсбурзе і аўтарам дызайну фасада яго будынка. Седер ствараў эскізы для розных вырабаў, у тым ліку для ювелірных аздобаў і вазаў. У 1890 годзе пабачыла свет кніга «Расліны ў мастацтве і гандлі», у якой было каля 200 малюнкаў розных раслінаў і арнаментаў. А ў 1898 годзе выдалі яшчэ адну кнігу з яго ілюстрацыямі «Жывёлы ў дэкаратыўным мастацтве», дзе мастак адлюстраваў розных жывёлаў, у тым ліку малюскаў, птушак і рыбаў, а таксама міфічных істотаў, драконаў. Антон Седер памер у 1916 годзе. У той час ішла Першая сусветная вайна, якая паклала канец прыгожай эпосе, перыяду міру, прагрэсу і культурнага росквіту Еўропы, які пачаўся напрыканцы 19 стагоддзя. Стаў гісторыяй і ар-нуво, які саступіў месца не менш прыгожаму, але значна стражэйшаму і геаметрычнаму ар-дэко. Вы лічыце, што на гэтым наш аповед пра расліны ў мастацтве скончаны? На жаль, так і ёсць. А што далей?